Вітаю, шановне господарство! З вами Наталя Сліж. Ви на каналі Астрологія Гісторія Рок-н-рол або на тіктоку Астромах. І сьогоднішня наша тема – гэта рунічная магія на Беларусі. Пра рунічную магію увогуле вы можаце знайсці вельмі шмат інфармацыі пра паходжанне рунаў, вельмі шмат розных версій, таксама пачытаць скандынаўскія сагі і гэтак далей. Пласт страшна агромны, про які можна расказваць гадзінамі. Аднак у гэтым відэо я бы хацела сканцэнтравацца менавіта на нашай тэрыторыі і паказаць, што руны мелі месца таксама і ў нас, і таму у сувязі з гэтым іх можна выкарыстоўваць для магічнай іншай практыкі. Таму што калі пэўныя рэчы ўвайшлі ў нашу гісторыю, іх можна выкарыстоўваць, яны ўжо сталі як быццам бы нашымі. І ў першую чаргу я бы хацела звярнуць увагу на то, дзе захаваліся, якія помнікі рунічныя захаваліся, і пасля ўжо ў канцы я раскажу больш пра саму рунічную магію. Асноўная літаратура, калі вы хочаце пачытаць, это менавіта археалагічная, таму што, на жаль, тэкстаў, якія бы тлумачылі, як выкарыстоўваліся руны, такіх не выяўлена. Гэта можна казаць толькі з агульных канцэптаў. Можа быць, калі-небудзь гэтыя тэксты і знойдуцца, тады будзе ў нас свята, а зараз асноўнае гэта ў нас археалагічныя крыніцы. У першую чаргу можна чытаць творы Людмілы Дучыц, таксама Алены Мельнікавай. Можна яшчэ вельмі цікавы аспект выкладае пра арнамент Людміла Агеева. І далей у гэтых аўтараў є шмат іншых спасылак, і па іх можна будзе зразумець все тэндэнцыі. Археалагічныя знаходкі, іх асаблівасць, яны паказваюць, што ёсць сімвалы, але навукоўцы сутыкаюцца з такой праблемай, што як іх інтэрпрэтаваць. І таму ў гэтым плане выяўляецца цэлая такая сур'ёзная праблема. Рунічныя надпісы археолагі знаходзяць у вельмі вялікіх месцах. Яны не толькі на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Украіны, Расіі, што паказвае, што пад уплывам скандынаўскай культуры былі і нашы землі. Самы знакаміты у гэтым плане гэта гарадзішча Маскавічы. Там было выяўлена цэлы шэраг разнастайных надпісаў, якія былі зроблены на костках і прысвечаны працы па іх аналізу. Таксама былі выяўлены надпісы на верацёнцах, але, напрыклад, на прасліцах, гэта на тэрыторыі Украіны, у Плясенеску. Былі выяўлены гэтыя надпісы у косткі для гульні у Полацку. Што варта адзначыць, все гэтыя знаходкі дамінуюць перыядам 10-12 стагоддзя. І з гэтага перыяда пісьмовых крыніц у нас практычна не захавалася. Выяўлены былі рунічныя надпісы і на іконе, яны прамаляваны, а также яшчэ рунічныя надпісы маюць месца ў вышыўцы. І, напрыклад, вышэй згаданы аўтар Людміла Агеева, она зрабіла вельмі цікавае даследаванне пра гэта і паказала, што руна інгус актыўна выкарыстоўвалася ў вышыўцы, і можна вельмі часта сустрэць у беларускім арнаменце. Акрамя таго, можна і сустрэць іншыя руны, і яны прысутнічалі ў розных стылях вопраткі. Тут таксама ўзнікае ў сувязі з гэтым і пытанне, якія мэты былі выкарыстання рун і для чаго і як яны выкарыстоўваліся. Па сутнасці, руны прызначаюцца для такіх момантаў, як пісьмо, і вы знойдзеце вельмі шмат помнікаў, дзе надпісы зробленыя рунічнымі літарамі. Мантыка – это для варажбы, для абароны і для магіі. З пісьмом гэта зразумела, а варажба таксама гэта такая рэч, якая паказвае, што рабіць, як рабіць. І руны выкарыстоўваюцца
Для розных відаў, як расклад спецыяльна робіцца, як на таро, так і самыя простыя пытанні задаюцца, на якіх трэба адказаць так ці не. Выкарыстоўваецца для абарончай мэты і для абарончай мэты як тэрыторыі, так і чалавека. Вельмі часта руны выкарыстоўваліся для ваяроў, якія выходзілі ваяваць, і рабіліся спецыяльныя рунічныя ставы. Ну і, канешне, выкарыстоўваюцца руны для магіі. І спектр тут вельмі і вельмі шырокі. Ад такіх вельмі простых, умоўна скажучы, такіх простых магічных рэчаў, звязаных з абаронай, і для нанясення удараў, і для вельмі вялікай колькасці магічных такіх абрядаў, цырымоній. Аднак, што варта адзначыць, што руны не аднолькава ва ўсіх працуюць. У кагосьці можа добра працаваць мантыка, у кагосьці напісанне рунічных ставаў, у кагосьці магія, у кагосьці ўсё і разам. Самі руны, яны ад чалавека патрабуюць моцы, энергіі. Яны вельмі такія прамыя, яны не любяць махляроў, і з імі працаваць яны не будуць. Яны ў гэтым плане вельмі жорсткія, прынцыповыя і патрабавальныя. Аднак яны вельмі цікавы, іх даюць вельмі шырокія магчымасці. Вучыцца працаваць з рунамі неабходна вельмі доўга і паступова, і адразу ўсё немагчыма ўзяць. І таму, калі толькі чалавек пачынае з гэтым кантактаваць, канешне, варта пачынаць чытаць кніжкі, і тут уже трэба звяртацца да сучаснікаў, таму што якраз все моманты, звязаныя з інтэрпрэтацыяй ставаў, як іх правільна ставіць, як правільна актывізіраваць руны, гэта ў большасці рэчы, якія сталі з'яўляцца ў 20-21 стагоддзі, калі больш з'явілася майстроў, больш асэнсавання, больш паміж сабой людзі гэта сталі абмяркоўваць, цэлы шэраг кніжак розных аўтараў можна знайсці, сучаснікаў. Аднак тут трэба ведаць, што кніжкі гэта адно, а добра і павучыцца ў майстраў і зразумець, што яны сабой уяўляюць. Таму што пры дрэнным падыходзе, неадпаведным падыходзе вельмі моцна можна сябе нашкодзіць. Таму гэты інструмент я бы параўнала з такім востра заточаным ножом, якім трэба вельмі умець добра валодаць і падыходзіць да гэтай справы вельмі і вельмі акуратна. І адносна беларусаў магу сказаць, што у сваёй магічнай практыкі, калі ў вас ёсць на гэта здольнасці, і руны з вамі добра камунікуюць, ёсць сэнс да гэтага звяртацца, вучыцца. Мне і руны як інструмент, яны вельмі падабаюцца, яны вельмі цікавыя і даюць вельмі шмат магчымасцей. Аднак гэта такія веды, якія прыходзяць паступова, і тут не трэба хутка все рабіць з наскоку, а разумець, што гэта і як, і заўсёды слухаць сябе, таму што у кожнага чалавека гэта будзе адгукацца па-рознаму. І не абавязкова так, як гэта працуецца ў аднаго, гэта будзе працавацца ў другога. Дзякую за ўвагу. Ставце падабайкі, падпісвайцесь, бо далей таксама будуць аповеды пра шаптух.